Рух на Мінскай кальцевой адкрыты. Пасля рэканструкцыі на пуцеправодах у раёне вуліц Францыска Скарыны і Ля Наполеона Орды зноў курсіруе транспарт. Аўтобусы пад нумарамі 28, 47 і 96 цяпер працуюць па звыклых схемах, а вось часовы 928 маршрут адменены. Рамонт працягнецца і пасля другіх еўрапейскіх гульняў. Ён закране знешняе кальцо, 3 кіламетр МКАД і 25 унутранага кальца. Там заменяць апорныя канструкцыі, асфальтавае пакрыццё і ўсталююць новую агароджу. Каб павялічыць прапускную магчымасць, адноўленыя палосы на МКАД пашырылі. Те половинки на МКАД, которые были отремонтированы, они стали более чем на метр шире по отношению к тому, как было раньше. Поэтому при проведении ремонта противоположных половинок уже можно будет осуществлять движение в 4, ну, конечно, не совсем полноценных, но, по крайней мере, не таких, как сейчас, неформатных полос. Но это будет 4 уже, которые соответствуют проезду габарита транспорта полосы. Ужо зараз распрацоўваюць праект па мадэрнізацыі яшчэ двух пуцеправодаў на МКАД на 11 і 19 кіламетрах. Аднаўлення патрабуюць масты, тэрмін службы якіх паўстагоддзя.